За 9 дзён на некалькіх сцэнах Белай вежы прайшло 30 спектакляў з 14 краін. Беларусь, Расія, Украіна, Македонія, Польшча, Літва. Разнастайнасць жанраў і формаў, рэжысёрскіх знаходак і эксперыментаў чарговы раз пацвердзіла. Узятую 22 гады таму якасную планку брэсцкі фестываль упэўнена трымае на той жа вышыні. Пацвярджаюць гэта і ўдзельнікі. Многія з іх на Белай вежы не ў першы раз. Всегда волнительно и трогательно, потому что мы любим очень Брест, мы любим этот фестиваль, мы любим зрителя. И нам здесь комфортно, мы себя чувствуем очень хорошо. Это возможность за очень короткое время посмотреть очень много спектаклей разноплановых, разножанровых, познакомиться с новой режиссурой, с молодыми режиссерами. Это иногда говорят, периферийный у нас, говорят, театр. Для меня такого понятия не существует. Для меня понятие периферийного театра – это театр, в который не идет зритель. Но такой театр есть и в столице. А есть театры, которые находятся в глубинке, но билетов туда не достать за 2-3 месяца вперед. И поэтому периферия – это не касается театра. Для ўдзельнікаў брэсцкі фестываль магчымасць атрымаць ацэнку ўласнай творчасці і пазнаёміцца часам з дыяметральна процілеглымі поглядамі на рэжысуру і драматургію. Тут, на Белай вежы, не раз нараджаліся новыя ідэі і творчыя саюзы. Не менш карысны фестываль для тэатральных крытыкаў. Мне, конечно же, всегда интересен любой фестиваль. И брестский, он мне интересен тем, что тут все-таки бывает много спектаклей из тех регионов, куда ты сам не доберешься. Хотя я довольно много езжу и много смотрю в разных других странах. Ну и я вижу, что формат не поменялся. Он включает в себя и уличный спектакль, и какие-то моноспектакли сейчас стало все больше. І ўсё ж галоўны і самы ўдзячны адрасат – глядач. За Белую вежу ён галасуе кашальком і вольным часам. Як і ў папярэднія гады, на 22-м фестывалі быў поўны аншлаг. Наведаць фэст не проста даніна модзе. За шмат гадоў брашчане яго шчыра палюбілі. За его многогранность, за то, что к нам приезжает так много гостей, которые пока демонстрируют свое искусство, очень разное. Вот. Кому-то по душе больше какие-то классические спектакли, а кто-то, наоборот, любит что-то такое совершенно новое, ни разу не виденное. Ой, за то, что можно прийти, посмотреть такие замечательные представления, насладиться этим, отдохнуть всей душой. Всегда интересно, всегда новые люди, новые лица. Ну и вообще приятно просто сходить в театр, когда мы выбираемся туда за суетой. Чарговы феерверк тэатральных эмоцый праляцеў як адно імгненне. І вось вынікі. Лепшым спектаклем фестывалю чакана прызнаны «Скрыпка Ротшильда» у пастаноўцы Камы Гінкаса. На сцэне маскоўскага ЦЮЗа спектакль ідзе ўжо 13 гадоў. За гэты час сабраў усе магчымыя ўзнагароды. Пераканацца ў тым, што не дарма, дзякуючы Белай вежы, цяпер змаглі і брашчане. Лепшы моноспектакль прывезлі магілёўскія лялечнікі «Синяя-синяя». Лепшае ўвасабленне сучаснай драматургіі – эстонскі тэатр «Ферць». Лепшым спектаклем малой формы прызнаны «Опіум» мінскага цэнтра «Арт Корпорейшн». Дыпломам за лепшую мужчынскую ролю адзначаны венгерскі акцёр Петр Хавасі за выкананне ролі прынца Філіпа ў спектаклі «Івона каралева бургундская». Уладальніцай дыплома за лепшую жаночую ролю стала літоўская актрыса Беруте Мар. Скупы на адзнакі заўсёды незадаволены сваёй працай бязменны дырэктар Белай вежы Александр Козак усё ж прызнаецца, фестываль атрымаўся. Я хотел бы главное сказать спасибо всем тем, кто поддерживает фестиваль. Особенно зрителям, которые любят театр, ходят в него. Благодаря зрителям этот фестиваль и держится, и ради них мы работаем. Если все будет нормально, значит, будет 23-й фестиваль, тоже хороший.